Расійскія войскі разбамбілі выдавецтва, у якім выходзілі кнігі Алексіевіч. У ноч на 23 траўня Расія атакавала Харкаў. Адна ракета пацэліла ў цэнтр цэху выдавецтва «Віват». Загінулі 7 супрацоўнікаў, а 14 былі параненыя. І це для російських терористів ціль. Усі сфери життя вони хочуть спалити, зруйнувати. Гэта быў найбольшы паліграфічны комплекс поўнага цыклю ў Еўропе, у якім друкаваліся амаль усе выдавецтвы ўкраіны. У ім выдавалі на ўкраінскай мове кнігі нобелеўскай лаўрэаткі Святланы Алексіевіч «У вайны не жаночы твар», «Чарнобыльская малітва» і іншыя. Дыпламаты, навукоўцы, журналісты, прадстаўнікі культуры і літаратуры заходніх краін заявілі аб сваёй падтрымцы харкаўскага выдавецтва. Тымаці Снайдер, прафесар гісторыі Ельскага універсітэту, назваў гэтую расійскую атаку яшчэ адным прыкладам маштабнай палітыкі генацыду.